признаться, як же мне хочется их обчистить. Аж на сердце тахкає. Ну что, панове, едем? Едем. Гэтыя люди не разумеюць гульні. Гульня не мае староннасці. Гульня не глядзіць ні на што. Хай бацька сядзе са мной у карты, я гуляю бацьку. Ты не сядай, тут усе роўныя. Вось гэтага і не разумеюць, што і гулец можа быць найдабрадзейным чалавекам. Вы ж хацелі падмануць, але не. Заўважылі, што справу маюць не з простым чалавекам. Самі звярнуліся па маю дапамогу. Розум – гэта вялікая рэч. Вось так вось пражыць, як дурны пражыве, гэта не штука. А пражыць з тонкасцю, з майстэрствам, падмануць усіх і не быць падманутым самому. Вось яна сапраўдная задача і мэта. Ахляк, хадзім. Куди? Да правосуддя. Якого правосуддя? Ти ж не маєш ніякого права. Что? Я не маю права. Обкрасти посеред біла дня я не маю права. Ось перехапаєтесь у вашу махлярську щелу. Будете ведать, як подмануть доброзичливых людей до закону.